Раздел 4. На дворе было свежа і ціха, лёгка мяло. Абышла школу сцежкай, пратаптанай малымі, выбралася за сяло, за загуменне. У полі, як вокам кінуць, бель, чысціня. Толькі наводдаль вятрак круціць крылы. Вецер свежы, незласлівы. Ад загумення проста да шляху дарога, вылізаная саннымі палазамі. Між іх снег, пабіты капытамі коней, і каляіны і сляды капытоў ледзь прыцярушаны свежым снегам. Ішла каляінамі, ісці было лёгка, як па падлозе, толькі ногі часам паслізгваліся. Затым толькі і сачыць трэба было. Тут у полі святлей было на душы. Не трэба было хавацца перад паразкаю. Але радасць не адну несла ў сабе. Радасць хмарылася непадатным одумам. Чула сябе так, як бы грэх рабіць намерылася, вінаватая. Яна запярэчыла сябе. Няма перад кім ёй вінаваціцца. Няма. Вольная птаха. Всё ж калі не вінаватасць, то неёмкасць нейкая тачылася ў душы, і яна падумала разважліва: мабыць, такое таму, што не дзеўка ўжо. Што была, сплыла, пара на спатканне бегаць. Што трэба б ужо жыць, як жывуць усе сталыя. За розум трэба б узяцца. Яна рашуча заспрачалася, што ж яна такая ўжо, што ёй і шчасця хацець грэх. Што ж ёй, усё кончана? Ад таго не толькі радасць несла, хоць і нібы падганяў нехта нецярпліва, завабліва: хутчэй, хутчэй. З гэтым поўз у душу, хмарыў усё важкі одум, лажыўся на плечы, чапляўся за ногі, перасцярожваў: не бяжы, стань, пакуль не позна, вярніся. Але як не назаляў одум, не тое што вярнуцца, але і прыпыніцца ўжо не магла. Пасля Яўхіма, пасля дурных, неаціхлых, здаецца, яшчэ здзекаў, як ёй было спыніцца, не бегчы, калі наперадзе бліснула надзея? Як ёй было стаць, калі звала радасць? Што будзе, тое будзе, прайшло ў галаве гарачае, адважнае. Злева сярод поля зацямнеў гаёк. Ганна ўспомніла, яго звалі таксама, як вёску, Глінішчы. Далей, сярод аднастайнай белай роўнядзі, доўгі са шчарбінамі значыўся строй старых бяроз, шлях, здалёк заўважыла. Насустрач за бяроз выкаўзнуліся сані. Дробны конік трушком хутка набліжаў кагосьці, яна насцярожана ўгледзелася, паспакайнела, адзначыла: не ён. Пэўна, нехта з глінішчанскіх. Пайшла цішэй, знарок нагнала абыякавасць на сябе, калі пад'ехалі, саступіла з дарогі, уехала валёнкамі ў снег. У санях было трое: два дзядзькі і цётка, захутаная хусткай. Дзядзька і цётка сядзелі, другі дзядзька ляжаў, уткнуўшыся галавой у каўнер, відаць, п'яны. Куды я то проці ўночы? Зачапіў гарласта чалавек, што правіў канём. Цётка нядобра зіркнула з-пад хусткі. Той, што ляжаў, варухнуўся, але не ўзняўся. Не чакалі адказу, праехалі сабе далей. Яна зноў выбралася на дарогу, з тым жа супярэчлівым хваляваннем падалася коўскаю каляінаю далей. Вось і бярозы, шлях. З-за бярозы вызірнула востраў адзін, другі бок. Нікога. Паглядзела яшчэ са шляху. Пуста.
Кранула прыкрая маркота. Нібы ашукалася. Бегла дурная, а тут пуста. Паспрабавала супакоіць сябе. Рана яшчэ. Што рабіць? Не тырчаць жа тут навідавоку? Можа, шляхам пайсці насустрач? Не, яшчэ чаго не хапало. За шляхам пачынаўся лес. З гэтага боку пры бярозе цямнела купка хмызняку. У ней пратаптаная сцежачка ў хмызняк. Падалася ў заснежаны зараснік перабыць. Ціха, халаднавата, мяце трохі. Колькі таго пастаяла, дайшло. Акурат ад Юравіч раз другі пырхнуў конь. Адразу навастрылася ўвагаю, хутка пачула, як парыпвае вупраж, калі рыпанне наблізілася зусім, зірнула на шлях і ў момант адхіснулася за куст. Ад неспадзеўкі аж пахаладзела. Трэба ж такое, в санях горбіўся Яўхім. Шапка была насунута, каўнер наставіў, але яна адразу пазнала. Мала не сутыкнуліся. Затаілася ў не надта густым цяпер хмызняку, чакала. Пабачыў? Ці не пабачыў? Здалося, як бы зірнуў яе бок. Не, паехаў далей. Ужо калі мінуў, выглянула зноў. Яўхім ехаў па дарозе, аддаляўся, адчула палёгку. Небяспека адыходзіла. Ад перажытага ўтрапення не адразу дайшло, што Яўхім паехаў не па сваёй дарозе. На Курані паварот быў далей, ён жа збочыў тут, на гэты край глінішчаў, дзе школа. У школу наведацца рашыў. Глядзела ўслед яго саням ужо з іншым неспакоем. Заедзе, запытаецца, чаго добрага, кінецца сюды. Не кінецца, супакоіла ўпэўнена сябе. Не вернецца, паразка не скажа. Пашле інакш, а не інакш у другі бок. Ледзь паспакайнела, пачула мерзнуць калені, холад ішоў вышэй, стаў лезці ў валёнкі. Яна пачала тупаць, біць валёнкам аб валёнак, пашкадавала, як павольна ідзе час, як марудна цямнее. Цемра неяк асцярожна, нясмела абступае. І цішыня, ад якой аж ломіць у вушах, а на дарозе ні гуку. Рана прыйшла, падумала яна, казаў жа, як сцямнее. Нібы апраўдваючыся, гаворачы яму ў думках, растлумачыла, давялося раней выйсці. Не надта зручна было б ісці пазней поцемкам, адной сярод поля, ды і ад паразкі адысці раней хацелася, пабыць вольна. Пацямнела даволі, можна ўжо і выйсці на шлях. Стала каля бярозы, затулілася ёй ад ветру, прыслухалася. Ні гуку на дарозе. Адно бярозы ледзь чутна шумяць і мяце снегам. Дарогу недалёка відаць. А можа, і не прыедзе? Узяло раптам, можа, яна дарэмна бегла? Попусту калее тут у поцемку дурная. Можа, толькі так сабе сказала, яна і поверыла, прыбегла. Гэта, аднак, не надта занепакоіла, падумала пра гэта нібы знарок, думкі гэтыя ў момант сышлі, іх выгнала моцнае, упэўненае. Не так сабе сказаў. Хацеў сустрэцца, сама бачыла. Можа, падумала разважліва, няўпраўка якая выйсці хіба, не здолее чаму, заняты нечым.
не то з папрокам сабе, не то са спачуваннем яму адзначыла: ёсць калі яму займацца гэтым, такою для такога чалавека драбязой. Мяло, шумела бяроза, маркотна, безнадзейна, на дарозе нікога ўсё не было, праз мяцеліцу і поцемак убачыла коня, калі ён падышоў ледзь не ўсутыч. За канём вызначыла цёмны вазок і постаці, конь і вазок рушылі нячутна, павольна. Было відаць, возчык прытрымліваў коня, чалавек быў адзін і нібы прыглядваўся. Зноў скінулася хваляванне, білася моцна сэрца, прытулілася да бярозы бліжэй. Вазок праехаў паволі, потым вярнуўся, стаў. Ён! Няхай пастаіць, пачакае, падумала раптам ганарліва. Ён пастаяў хвіліну, пачаў заварочваць коня на дарогу да школы, хоча насустрач ёй. Яна адарвалася ад бярозы, ступіла на шлях, з няёмкасцю цяжка гукнула: «Эй, дядько!» Ён павярнуў коня да яе, пад'ехаў, саступіўшы з вазка, прывітаўся. «А я ўжо рашыў...» Ён схамянуўся. «Ну, з Новым годам!» «І вас таксама!» Бачыла, рады быў. Ад хвалявання маўчаў трохі, не знаходзіў слоў. «Даўно тут...» «Не, толькі што...» Каб яна ды выставіла сябе цяпер недарэкаю, прызналася, як бегла, як мерзла. Як магла, яна таіла радасць, паказвала сябе спакойнаю. Попрасіў: «Ну, і прыйшла? І ўсяго? Не замерзла?» Яна стрымлівала дрыжыкі. «Не». Башлыкоў яшчэ памаўчаў, здагадалася, думае аб нечым. Ён сказаў, запрашаючы: «Сядай». Сказаў не вельмі ўпэўнена, не ведаў, мусіць, што рабіць. Яна села ў вазок. Пад ёй былі кажух, мяккае сена. Ён зайшоў на другі бок вазка, сеў побач. «Паедзем?» — сказаў ён весялей, чым трэба было, як бы падбадзёрваў не толькі яе, а і сябе. Зноў са здзіўленнем адзначыла ўжо вядомае ёй: ён з ёю не такі важны, жалезны, як на людзях. Далікатны на дзіва і нібы разгублены, як бы бянтэжыцца, і не хоча, каб яна заўважыла, як хлопец. Ёй гэта падабалася. Башлыкоў крануў лейцамі коня, намерыўся ехаць па шляху. Яна спыніла яго: «Лепей сюды, у лес». Калі ён павярнуў коня, больш каб не маўчаць, каб выказаць яму ўдзячнасць, што поўніла невядома чаму яе, дадала ціха па-сяброўску: «Дарога тут ціхая. Тут і днём мала хто, а цяпер...» Яе нястрымна апаноўвала хваляванне. Усё, што было да гэтага, растала, змыла гэтае хваляванне, хваляванне першай блізкасці з ім. Звінела ў галаве, калацілася сэрца, мала не калаціла яе ўсю. Шчасце ці прывід шчасця? Што з таго? Завалодалі ёю, залілі ўсю яе. Калі б гэта зычыла і пагібель, Ганна, напэўна, кінулася б, не раздумваючы, не шкадуючы. Самае незвычайнае было ў тым, што яна чула, і ён так жа хвалюецца, што і ў яго тое ж самае, як і ў яе. І што хоць яны сядзяць толькі побач,
Яны нібы з'яднаны цішынёй гэтай, цемрай, лесам, ноччу, васком, у якім яны адны. І ад таго, што ён маўчыць, далікатна стрымліваецца, шануе яе. Гэта іх еднасць чулася яшчэ нібы вастрэй. «Стань, давай пастаім», — папрасіла яна, калі праехалі трохі. Прамовіла ціха, далікатна, быццам баялася парушыць нешта і быццам змоўніца. Чамусьці хацелася стаяць сярод ціхага, з ледзь чутным угары пошумам лесу і маўчаць. Маўчаць, як гэтыя засяроджаныя, зацятыя дрэвы. «Ты змерзла?» — заўважыў ён, што яна дрыжыць. «Не, нічога. Уздыміся трохі». Ён дастаў кажух з-пад яе і сябе накрыў ёй плечы, затуліў калені, заклапочана і пяшчотна, з насцярогай пільнавала. Абдымаць возьмецца, абшчэпіць, чамусьці вельмі не хацелася. Цяпер гэтага. Здавалася, гэта разбурыла б тое харошае, што поўніла ўсю, і рада была, што з пашанай абышоўся. Азначыла толькі, рука яго на момант затрымалася на яе каленях. Даўгавата затульваў калені ёй, але адарваў руку. «Я ненадоўга», — сказала яна. Сказала невядома чаму, бо хто ёй не даваў быць тут доўга, сама сабе нібы загадала, нібы баялася чагосьці, калі застанецца доўга. «Я таксама», — прамовіў ён, дадаў тонам важнага клопату. «Сход у загаллі», — заўважыла. Ён нечым недавольны. Незразумела чым. Здалося, далёка думкамі ён, сваімі думкамі, далёкімі ад яе, і ўвесь ён пабачылася далёкім. Взяло раптам вострае, не раўня яны, чужыя. Падумала з папрокам сабе: «Божа, што яна ўдумала? На што спадзявалася, чаго прыйшла?» Ледзь стрымала сябе. «Є ў вас калі час для сябе?» Прамовіла здзіўлена і нядобра. «Цяпер мала», — адказаў ён, — «цяпер не да асабістых спраў». «Як жа жыць так? Рачая пара ў нас цяпер, адказная». Ён сказаў шчыра, дружалюбна, нібы са спадзяваннем, што яна зразумее, адчуе, як яму. Яна адчула. Згадала на момант той даўні сход у школе, душу кранула спачуванне яму. Але блізкасць, якая так хораша толькі што чулася, ўсё ж не вярнулася. Нейкі час маўчалі, побач розныя, далёкія. Ён, відаць, адчуваў гэтую адасобленасць. Яна яму, пэўна ж, не падабалася, але ён не рабіў нічога, каб развеяць яе. Ці ўзрушаны быў вельмі, ці не спрактыкаваны ў такіх справах.
Вельмі магло быць, што ён не знаходзіў, як трымацца, як павесці гаворку. Можа, і недавольнасць, і стрыманасць яго былі ад гэтага. Як ты жывеш, павярнуўся да яе. Так і жыву. Трэба выходзіць на дарогу, параіў ён, на сваю, сапраўдную. Дзе яна, тая моя? Ён не адгукнуўся, сказаў сур'ёзна. У цябе добрыя здольнасці, ты многа можаш дасягнуць. Але, падхапіла яна, з маёй граматай. Колькі яе ў цябе? А ніколькі. Зусім не вучылася? Вучылася? І багата? Толькі не таму, што некаторыя кароў даіць, на кроснах ткаць. Трэба вучыцца. Ён цяпер знайшоў сябе і гаварыў, і трымаўся ўпэўнены, і, падобна было, давольны быў сваёю роляю, дужага, дасведчанага, мужчынскай роляю. Цяпер усюды патрэбны пісьменныя. На любым заводзе, в артелях, ды і калгасах. У вас жа ў школе гурток ёсць? Е. А што ж не вучышся? Спрабую. Трэба. Ён помаўчаў, Ганне здалося пра яе, мабыць, думае, от з якой цемнатой звязаўся. У душы ўскінулася ганарлівае, не ўсё шчасце у вашай грамаце. Свая грамата ёсць. Звязаўся. Нядоўга і развязацца, ніхто не набіваецца. Ён раптам ашаламіў. А то, можа, у мястэчка давай? Апярэджваючы яе пытанне, дадаў, у мястэчку лягчэй будзе вучыцца. Яна ў момант убачыла мястэчка, чыстае, святочнае, сябе ў ім, прыбраную, незнаёмую. Мястэчка было, што там не думай, як бы вышэйшым светам, яно вабіла. І словы Башлыкова завабілі, аж нібы закружылася галава ад прачування нязнанага, цудоўнага. Яна намаглася, адолела непатрэбнае захапленне. Што я там рабіць буду? У нас артелі там, сказаў Башлыкоў. Надзейна, работніцай можна будзе ўладзіць. Спачатку падвучыцца трэба будзе, канечна. Пабудзеш вучаніцай, а там майстрам станеш. Спецыяльнасць і прафесія рабочая. Рабочы клас, можна сказаць. Ну, а там і далей можна пайсці. Адтуль табе ўсе дарогі адкрыты. Унё, так проста, стрымала яна сябе, хоць ад слоў яго всё ж нібы кружылася галава. Няпроста і не так страшна, як ты думаеш. Ён чула зазлаваў на яе недавер'е, загаварыў гарачэй. Я, ты думаеш, з чаго пачынаў? З таго ж можна сказаць, што і ты. Распісацца ледзь умеў, але рашыў, вазьмуся, адолею ўсё і ўзяўся. Гурткі, курсы, камсамол, работа і самаадукацыя. І дабіўся. Ты кто? Вы, знарок запярэчыла яна. Галоўнае захацець і праявіць настойлівасць. І ўсяго даб'ешся, ты зможаш, я бачу. Праз некалькі хвілін ён раптам перарваў гарачую гаворку, сказаў клопатна: ну, мне трэба ехаць. Справа чакае. Трэба, дык трэба, згадзілася яна, тоячы шкадаванне.
Ён завярнуў каня, тузануў лейцамі, вазок лёгка нячутна паплыў да шляху, перацяў шлях, ужо калі па баках разышлася роўнеч шэрага поля, ён аб'явіў: «Заўтра выберуся на больш. Зможаш?» «Прыйду. Туды ж?» «Добра». Башлыкоў падвёз яе да гумнаў і адразу завярнуўся. Хутка вазок яго знік у поцемку. Яна прайшла некалькі крокаў і стала на сцежцы, поўная тлумнага, супярэчлівага хвалявання. Стаяла адна сярод цемнаватага поля між загуменнем і школаю, сярод цішыні, у якую адно ўбіваліся п'яныя галасы аднекуль з сярэдзіны сяла. Там спрабавалі спяваць. Яна не думала ні аб чым, не спрабавала разабрацца ў тым, што адбылося, нібы разумела, што ні да чаго ўсё роўна цяпер думання не дадумаецца ні да чаго. Просто хацелася пастаяць адной, пабыць з сабою, пабыць пад гэтым паяснелым небам, з якога перастала сыпаць снегам, цешачыся халаднаватаму ветру, што свежа абвяваў твар, парадавацца адчуванню волі, прасторы, якія так мілы цяпер душы. Можа, ёй пасля Башлыкова недобра было бачыцца цяпер з паразкаю. Можа, было і такое. Але яна не думала ясна пра гэта, не хацела думаць ні аб чым. Нейкі час яна цешылася адно ноччу, цішынёю, воляю. Неахвотна падалася да школы. Акно ў парашчаным пакоі свяцілася, і яе кранула вінаватасць. Взяла няёмкасць перад паразкаю, і яна ўжо ясна адчула, што непроста будзе пабачыцца, глядзець у вочы ёй. Падумала мімаволі: лепш было б, каб яна спала ўжо, каб не бачыцца цяпер, не сарамаціцца. Нацятаю была, калі, прыцішваючы крокі, прайшла паўз паску святла з парашчанага пакоя. Чакала з насцярожанасцю, што выйдзе з дзвярэй сама, паглядзіць, зразумее ўсё. Не выйшла. На кухні Ганна намацала лямпу, запаліла, больш для таго, каб прыглушыць сумяціцу ў душы. Няцвёрда стала пераціраць чысты посуд, перастаўляць тое, што было на месцы. Рабіла так, нібы вярнулася з нейкіх адведак з сяла. Паразка ўсё не выходзіла, гнулася, пэўна, над сваімі шыткамі. Ці, можа, разумела ўсё, што надушыў яе Ганны. Не хацела даваць прыкрасці. Ганна ж ужо як бы пачула дакор свайму хаванню, якое прыніжала яе, кранала яе гонар. З вяртаннем гонару вярталася ўпэўненасць. Ужо як бы захацелася пабачыцца вочы ў вочы, выказаць годнасць сваю. Няхай не думае пра яе Ганну, чаго не трэба. Смела адчыніла дзверы. «Слепіш вочы, ўсё», прамовіла амаль задзірыста. Паразка як бы неахвотна адарвалася ад стала, але сустрэла неспадзявана давольнаю, нават шчаслівай усмешкаю. П'еску выкапала. Ой, такая смешная, слухай, рогату будзе на ўсё глінішча. Тут адна ролька ёсць, удавы барыні. Хочаш, дам табе па знаёмству.
Найшла пра што, папракнула Ганна. Не, я правду. Згаджайся, пакуль не позна, а то перадумаю, сама возьму. Зайздросная ролька. Кар'еру можна зрабіць адразу славутай артысткай стаць. На ўсё глінішча праславіцца. Ну, хопіць мне той славы, што ўжо е. От дзівачка, удачы сваей не бярэш. Ну, што ж я сказала, дело твоё. Кусай потым локці сабе. Параска помаўчала, амаль не мяняючы тону гаворкі, сказала: заязджаў твой, былы. Былы прамовіла з націскам, з насмешачкай. Гаварыў, што? Не таіла насцярожанасці. Не, нічога, пабачыць захацеў, занудзіўся. І не пачакаў, негасцінна сустрэла. Пагаварылі яшчэ тым жа ладам, Параска раптам з адчайнай рашучасцю пазвала: давай пагуляем. Першы ж дзень новага года, як-ніяк. Не будзеш больш першага. Учора быў вечар у школе. Было поўна дзядзькоў, цётак, вучняў, як заўсёды і ў класах, і ў калідоры, і пад вокнамі. Даклад быў парашчын пра Новы год. Вучні групкаю паасобку спявалі песні, чыталі вершы. Была і п'еса маленькая. Позна пачалі і позна скончылі, апоўначы. Параска, шчаслівая і стомленая, адно павіншавала Ганну і павалілася спаць. Параска адразу захадзілася, кінулася ў куток, дзе стаяла шафа з адзеннем, выхапіла адтуль фасоністую бутэлечку, што бліснула густа чырвона. О, наліўка вішнёвая! Галіна Івановна спіць уже? Паспрабавала ўгаманіць яе Ганна. Ну дык мы тут! Параска змяла са стала кніжкі, журналы, сшыткі, паставіла слупам бутэльку. Ганна заспяшалася на кухню, стараючыся не стукаць, хапатком унесла, што было закусіць, як ведала, уранку зрабіла студзень. Так што закускі было добрай. Ну от, і слова, і выгляд Параскі гаварылі, што вось яна хацела і дабілася таго, што належала. Яна з разуменнем важнасці моманту ўзняла чарку з наліўкай, стукнула яе з Ганнінай, чтоб добры быў год. Няхай бы, ды і не год, дзесяцігоддзе пачынаецца, прамовіла Параска задуменна. 10 гадоў. Якімі яны будуць? Яна тут жа адагнала смутак. Не для таго селі за святочны стол і гаварыла і трымалася весела па-сяброўску, знаку не дала, што яна ў якой-небудзь крыўдзе на Ганну, як бы паказвала, што толькі добра зычыць Ганне. Ганна бачыла, што зычлівасць яе ад душы, што не тоіцца, і ёй станавілася всё лягчэй, вальней. Нарэшце разышліся так, што адна адну са смехам стрымлівалі, нагадвалі: Галіна Івановна спіць. Спаць лажыліся вясёлыя, давольныя вечарам, адна адной. У ложку, у цемры, Ганна чула, што нібы плыве. Узяла, ой, узяла, хмеліла Ганну салодкая парашчына наліўка. Праз хмель Ганне бачыліся дарога сярод белага поля, пусты шлях, башлыкоў на васку. Пачула сябе на васку побач з ім, так жыва, нібы і праўда
цяпер сядзела з ім. У памяці пайшла і гаворка, загучалі, захвалявалі яго словы. Трэба вучыцца, а можа, ў мястэчка давай? Там лягчэй будзе вучыцца, у нас артелі там, адтуль табе ўсе дарогі адкрыты. Я сам з таго пачынаў, распісацца не ўмеў. Галоўнае праявіць настойлівасць, і ўсяго даб'ешся, ты зможаш, я бачу. Слухаючы гэта, поўнілася непаслухмяным, радасным хваляваннем. Бачыла сябе незнаёмую, чыста апранутую, годную у мястэчку, у Юравічах. Не адна была там з ім. Нібы была ўжо гарадская зусім, такая граматная, як Параска. У трызненні гэта амаль неадчэпна прадзіралася цвярозая, недаверлівая. Аддаючыся яму, аберагала сябе, наганяла ў думанне одум, настроіла сабе Бог ведае што. Так это ўсё просто. Всё ж бачыла мястэчка. І сябе ў ім, і Башлыкова. І галава кружылася ад незвычайнага, што мроілася ўжо як рэальнае. Новы год прайшло ў думках як поўнае важнага значэння. Новае пачынаецца. Пачалося. Чула, што як бы разарвалася. Ці вось-вось разарвецца ўсё, што аблытала, абціскала яе. Сярод гэтага думання халадком працяла. Ці ведае ён пра Еўхіма, што ў яе такі муж, з такой сям'і? А калі не ведае і даведаецца, што скажа? Але гэта адышло лёгка. Мала хто быў яе мужам. Што было, сплыло. У сне ёй бачыўся горад, не Юравіч, а нейкі небачны, неймаверна вялікі. І снілася, што яна блукае па незнаёмых вуліцах, шукае і ўсё не можа знайсці свой дом. У адчаі яна прагне знайсці Башлыкова, ён ведае ўсё. І не можа ніяк знайсці яго. Назаўтра пад вечар яна зноў была ля шляху. Першым поцемкам убачыла вазок. Башлыкоў здалёк выглядзеў яе, борзда пад'ехаў. Калі зноў збочылі ў лес, Башлыкоў спытаў раптам: «Ты была ў нароўлі?» «Не», – здзівілася яна, – «я адзін раз. З'ездзім?» Яна зразумела, сказаў невыпадкова, а абдумаў загадзя, адказала не вагаючыся: «А чаго ж? Так і быць, адзначым Новы год і сустрэчу». Ён завярнуў вазок, выкірваў на шлях, між двух блізкіх адхонаў спусціліся на грэблю. На грэблі мацней хадзіў вецер, абапал было адкрытае поле. Балота, калі ўздымаліся шляхам пасля балота, насустрач прайшлі сані, моўчкі размінуліся, у поцемку было не разабраць, хто, і іх, мабыць, не пазналі.
зноў былі адны з цемрай, з ноччу. «Утаміўся я», — сказаў Башлыкоў, — «все гэтыя ночы, сходы, і без поспеху, можна сказаць. Не паддаюцца мужыкі, рукамі і нагамі за лапік свой трымаюцца, як у тваіх глінішчах». Ён згадаў пра глінішчы без злосці, пакпіў нібы смехам. Ёй спадабаліся яго шчырасць і давер'е яго, якое за шчырасцю адчувалася. Кранула яе, што ён так проста прызнаўся, нібы папрасіў падтрымкі ў яе. «Трудно это людям», — сказала яна. «Всё ж кроўю нажывалі, а тут зразу аддай». «Ды ведаю, што нялёгка, але ж талкуем, убіваем у галаву, ніхто не адбірае. Аб'ядноўваем для вашага ж добра, каб вылезлі з беднасці, з голаду. Много чуў мужик абяцанак на вяку, таму і верыць няпросто. На спадчына мінулага жыве, але ж пора ўжо і адвыкаць ад гэтай спадчыны. Злуе, разумееш, глухата страшная. Колькі не талкуй, не даходзіць. К мужику падход трэба. Як больш дасведчаная, лагодна аб'явіла Ганна, попракнула па-таварыску. У цябе падходу не хапае. Гарачы ты. Хутко хочаш, па-гарадскому ўсё мерыш. Ты глядзі, от як апейка. Апейка, перарваў яе Башлыкоў, не хачу я глядзець, як апейка. Апейка кульгае, правы ўхіл яўны. Ухіл ці не ўхіл, не знаю, а толькі ў яго падход. Хітры ён. Хітры, это праўда, згадзіўся ён. Засмеяўся нават, удала падмеціла. А я не люблю хитрасць. Я люблю просто по-рабочаму, по-партыйнаму. Я ўвесь час дасюль сярод рабочых жыў. На чыгунцы прывык рэзаць проста. І далей буду так. Ёй не хацелася спрачацца з ім, але была нязгода з тым, што ён казаў. У жыцці не заўсёды разумна гэта рэзаць. Памкнулася памагчы, падказала яму. Знаеш, часам, абышоўшы, хутчэй дойдзеш, як на прасткі. Гэта на балоце, сказаў ён. У палітыцы трэба ісці толькі прама. Яна прамаўчала яму. Прытаіўшы крыўду, падумала. Всё ж яны розныя вельмі. І ганарлівы занадта ён, не ўмее слухаць. Ехалі зноў моўчкі і нібы адасобленыя. Башлыкоў, мабыць, каб разагнаць гэту нядобрую маўчанку, чужаватасць пакпіў з сябе. Не прыжывуся я ўсё ніяк да вашай зямлі, да вашых парадкаў. Па дому свайму ўсё нуджуся. Вось, выканаю тут заданне і папрашуся назад да сваіх у Гомель на чыгунку. І гэта не спадабалася. Хоць і кпіў, а нібы хваліўся горадам, парадкамі сваімі, нібы вышэйшасць сваю паказваў, але не адазвалася на яго прымірэнне больш з-за ранейшай крыўды. Няхай ведае, што ў нас таксама гонар ёсць. Башлыкоў трохі маўчаў. Потым раптам захваляваў гаворкаю пра тое, што быў у Куранях. У яе хаце пазнаёміўся з бацькамі яе. Маці ў цябе з характарам. З характарам, згадзілася яна.
Всё, што было да гэтага ў момант, выветрылася з душы. З раптоўным халадком у грудях чакала, што скажа зараз пра Яўхіма, чакала быццам удару. Доўгім назольным здалося гэта чаканне. Пакуль чакала, зазлавала на сябе, на Башлыкова, што пачаў гэта. Пацвярдзела душой. Гатова была ўжо, як мае быць, сустрэць удар, калі Башлыкоў уразіў нечаканым. «Ты чаму адна?» – растлумачыў. «Не замужам?» Яна прыслухалася, старалася зразумець. Шчыра ён гэта? Сапраўды не ведае, ці ад яе пачуць хоча? Па тону пытання цяжка было зразумець, чула толькі, што пытанне гэта важнае яму. І што, можа, думаў пра гэта. Нелёгка адужала хваляванне, выціснула, нібы жартуючы. «Не бярэ ніхто?» «Не падобна», – сур'ёзна прамовіў ён, не падтрымаў жарту. Яна спахмурнела, адказала нелагодна. «Паспытала? Больш не хачу». «А што? Разышліся?» «Боже мой, няўжо ён, праўда, нічога не ведае?» «Не ведае, пэўна ж. Што яму сказаць?» «Разышліся. Няма яго, лічы, памёр». «Памёр? Не хочу пра яго», – адрэзала. Ехалі зноў моўчкі, кожны па сабе. Тады ён загаварыў, стаў лагодна, раздумліва расказваць пра сябе. Можа, таму, што вінаватым чуў за тое, што зрабіў прыкрасць ёй, а можа, ад таго, што згадка пра яе бацькоў напомніла яму пра сваё. Аказалася, і яму паспытаць давялося. Не ў харомах рос, у цёмным бараку, без бацькавічам. Бацька кінуў сям'ю, маці цёмная, зарабляла грашы, хоць рабіла свету не бачачы. Пасля работы на складзе, там прыбіральшчыцай была, вечарамі, вольнымі днямі мыла бялізну багацеем. У пакоі іх тады не было, як дыхаць ад пары, сцінала грудзі, кашаль душыў. А жылі так, што хлеб не заўсёды быў на стале. Ён старэйшы. Ледзь хадзіць навучыўся, давялося памагаць маці, зарабляць. Пачалося з бялізны, якую маці мыла, разносіў па дамах. Тады аддалі вучыцца ў майстэрню на цесляра. Багата перапробаваў ён работ, пакуль знайшоў сваё месца. Але і цяпер няпроста ў яго дома. Сястра Нінка, няшчасная калека, брат здаровы, пешчаны, разбэсціўся зусім. З нэпманаўскай дачкою надумаў жаніцца. Робіць яго Башлыкова нэпманаўскім сваяком. Апошнія словы пра нэпманаўскага сваяка Ганну кальнула, але яна адагнала думкі пра гэта. Шчырая гаворка Башлыкова ўзрушыла яе. Акрамя таго, што ёй неабыякавым было ўсё, што яму давялося паспытаць, шчырасць яго кранула Ганніна сэрца тым, што ён, не тоячыся, шануючы, як бы увёў яе ў сваю сям'ю, у сваё жыццё. Яе ўсхвалявала, што жыццём сваім ён падобны на яе, можна сказаць, блізкі ёй. З удзячнасцю яму за шчырасць пачула блізкасць сваю яму. Ад звычкі за дабро плаціць дабром яна, хоць і стрымана, коротка расказала яму пра сваіх бацьку, мачыху, Кветьку. Расказала таксама шчыра, праўдзіва, ні словамі, аднак.
не згадала Яўхіма і Васіля. Да тайны гэтай яна не захацела дапусціць яго. Тайна гэта, здалося, лягла між іх, як нейкая вельмі чутная мяжа. Ён ці не пачуў гэту тайну, ці не надаў ёй значэння. Абняў Ганну за плечы, прытуліў да сябе. Яна не здзівілася, не спрабавала вызваліцца, не дзеўка, ведала, што гэта будзе, раней ці пазней будзе. Тоячы сваю тайну, чутную ёй цяпер, маўчала. Паслухмяная ў яго абдымку. Каб не тайна гэта, ёй было б зусім хораша. Але тайна была, жыла ў ёй. Мімаволі прайшло ў думках, няўжо ён так і не ведае нічога пра Яўхіма? Для іх, для партыйцаў, гэта, здаецца, важна ж? Ці ведае і не зважае? Смелы такі. Любіць так. Праўдзівая і смелая яна, аднак, не наважвалася высвятляць, баялася рызыкаваць тым, што ёсць. Адагнала думанне, неспакой, моўчкі цешылася яго ласкай, цішынёй, бегам вазка, шараватай у поцемку дарогай. Толькі калі пачула яго далонь пад кажухом на грудях, адвяла руку Башлыкова. Не трэба. Ён паслухаўся. Мелькам адзначала. Ехалі незнаёмым полем. Шлях на Юравічы быў даўно ў баку. І ішло гэта шэрае, нібы зажуранае поле. Потым поле скончылася, палезлі насустрач хаты, кінуўся пад каня сабака. Калі хаты адступілі, пачаў выбягаць чорнымі купамі нейкі лазняк. Вазок стала моцна хіліць з боку на бок, так што самой трэба было туліцца да Башлыкова. За лазняком пайшла роўная дарога, рака, напэўна, штосьці бліснула ўперадзе, як бы на ўзгорку, агеньчык нейкі. Потым яшчэ адзін, другі, раптам вырасла амаль у сутыч. Нявідная радней града бераг. Нейкім ярам сталі ўздымацца на яе, уехалі ў вуліцу, чым далей больш свяцілася агнём. Башлыков адхінуўся, сядзеў ужо роўна, трымаў аберуч лейцы. Ля нейкага чалавека Башлыков прыпыніў каня, запытаў, дзе тут сталовая. Дзядзька расказаў, як праехаць да яе. Башлыков падзякаваў, рушыў далей. На плошчы яшчэ спыніў чалавека, запытаў, нарэшце прытрымаў каня каля нейкіх светлых вокон. Загадаў ёй пачакаць, саскочыў на зямлю, вярнуўся давольны. Тут, прыехалі. У великаватым пакоі, дзе стаяла поўна сталоў, было амаль пуста. Пасля змроку і холаду дарогі весела было мружыцца ад святла, чуць утульнасць, цяпло жылля. Святло і цяпло нібы зычылі радасць. З чаканнем гэтай невядомай радасці Ганна і села за стол, які выбраў Башлыкоў. Ён зняў шапку, але не сеў, стоячы ля стала, заклапочана азірнуўся. Быў ён цяпер засяроджаны, строгі, падобны на таго, якім яна бачыла яго на сходзе ў глінішчах. Паявілася аднекуль штосьці дажоўваючы таўставатая цётка з фартушком. Кінула нядобра позіркам на Башлыкова, на дзверы крыкнула недовольна: «Хто адчыніў дзверы?» Рушыла проста да іх, не гледзячы, адрэзала: «Всё, зачынено!»
Яна аб'явіла так, што пярэчыць было лішне. Башлыкоў не варухнуўся, у твары яго з'явілася нешта цвёрдае. Ён, відаць, стрымаў сябе, прамовіў спакойна: «Мы з дарогі. Нам перакусіць». Цётка ікнула, жалезна паўтарыла: «Сказано! Зачынено!» Твар Башлыкова яшчэ пацвярдзеў. «Дзе загадчык?» «А што загадчык? Няма загадчыка. Тады паклічце буфетчыцу». У голасе яго чулася такая цвёрдасць, што таўстуха, каб не дурная, павінна была б скеміць, з кім мае гаворку, але не адступала, ўсё насядала са сваім «сказано». Башлыкоў нібы не лічыў годным весці з ёй спрэчку, моўчкі рашуча пакрочыў да буфета. Буфетчыца корпалася за доўгім сталом сваім са шкляным верхам, сустрэла таксама не надта ветліва, але адказала яму, і ён смела адчыніў дзверы побач. Паявіўся ён з дзвярэй з маладым хударлявым чалавекам, што пакульгваў. Чалавек гэты штосьці сказаў буфетчыцы і пазваў афіцыянтку. Тая была ўжо ля аднаго століка, разлічвалася людзьмі. Яе, аказалася, звалі Надзяй. Афіцыянтка, не хапаючыся, строячы з сябе няшчасную, паклыпала да буфета. Всё гэта здарэнне адазвалася ў Ганне такой прыкрасцю, што яна глядзець на гэта не хацела. На яе характар яна з такой ласкі ўстала б даўно і, пекануўшы належным слоўцам дурную таўстуху з пагардай на твары, выйшла б сама. Трэба яна ёй такая вячэра, калі такі прывет. Але разам з тым, бачачы ўсё гэта, яна не магла не адзначыць, як трымаўся паганай гэтай гісторыі Башлыкоў. Той, як ён годна гаварыў, як настойліва дабіваўся і дабіўся свайго, выклікала не толькі павагу да яго, але і ўдзячнасць. Так клапаціўся, можна сказаць, пра яе. З гэтым жылі і прытоенае захапленне, гонар. З такім можна не баяцца нічога, такі не дасць у крыўду. Ён прынёс ад буфета цёмную бутэльку, 2 шклянкі, бутэльку паставіў між іх, 1 шклянку перад Ганнай. Спрэчка, было відаць, запаліла яго, твар быў неспакойны яшчэ, але было ў ім ужо задавальненне тым, што ўсё ж дабіўся свайго. «Ёсць толькі катлеты», – буркнула таўстуха, стаўляючы сподак з тоўстымі скрыдлікамі хлеба. «Давайте катлеты». Башлыкоў не глянуў на яе, помсціў за абразу. Взяў бутэльку, адкаркаваную ўжо, корак тырчаў толькі для прыліку, лёгка выняў корак. Паднёс бутэльку перш да яе шклянкі. Яна ўзялася за бутэльку, сказала, што ўжо годзе, але ён лагодна адвёў яе руку. Даліў поўна. Тады ўжо наліў сабе. Віно было чырвонае, густое, падобнае на вішнёўку. На бутэльцы, аднак, была паперка з нейкімі зялёнымі ягадамі, гарамі, прыгожымі залатымі літарамі. «За наше шчасце, Ганна». Башлыкоў глядзеў ёй у вочы глыбока, прыхільна, за Новы год. У голасе яго як бы было штосьці асобае, абяцанне і спадзяванне нібы. Голас гэты незразумела хваляваў. Віно было добрае, салодкае, не вішнёўка, невядомае нейкае, не тое, што
Дурная самагонка. Гэтае хацелася піць, смакуючы. Яна і смакавала, хоць і старалася не паказваць гэта. Незвычайнае дзіўнае віно гэтае, як бы ўзмацняла незвычайнасць усяго, што адбывалася. Ён выпіў, адзначыла да дна, адзначыла з павагаю, бо помніла, Параска казала, не п'е наогул. Дзеля яе, значыць, выпіў. Яна ўсё ж стрымалася, выпіла толькі палову, як і належала. Палову пакінула ў шклянцы, ён заўважыў, папрасіў дапіць, але яна не паддалася, паказала, што дбае прыстойнасці, і ела катлету з тоўчанай картопляй, таксама помнячы сябе, неяк галодная. Башлыкоў даліў ёй у шклянку, а сабе зноў наліў поўна, і зноў яна не дапіла. Елі моўчкі, трымаліся як проста знаёмыя, нібы нават чужыя. Ганне гэта падабалася. Нашто ж сарамаціцца перад людзьмі, выстаўляць тое, што ў душы? Тое, што ў душы, у душы павінна быць для адных іх. Башлыкоў на людзях, бачна, паводзіў сябе так, нібы за ім увесь час назіраюць. Яна разумела ж усё, трымалася таксама так, каб ніхто не падумаў нічога, не глядзела нават на яго, хоць некалькі разоў чула вострыя позіркі яго на сабе, але, хоць амаль не гаварылі, хоць амаль не перамаўляліся і вачыма, было ў Ганны, пэўна ж у Башлыкова, хорошае адчуванне блізкасці, святочнасці. Да ўсяго і віно, хоць і слабое, а ўсё ж паволі брала больш і больш. Хмеліла галаву, ўсё цела. Ганна чула сябе ўсё лягчэй, всё весялеў і ён, весялеў і нібы прыгажэў, рабіўся прасцейшым, бліжэйшым. Яны скора ўзняліся, выйшлі. Калі сталі пры вазку, Башлыкоў узяў яе за локаць, нахіліўшы твар да яе, сказаў шчыра, з прыяцельскім смехам: «Ты ведаеш, ад самага прыезду ў мяне першы такі вечар, што я вось так гуляю». Ён дзівіўся з сябе, запрашаў яе падзівіцца. Захмялелы ён быў, здавалася, зусім адкрыты і дабрэйшы, і нібы маладзей выглядаў. Тут, у поцемку на адзіноце, было лепш, лягчэй. Не крывілася таўстуха, не карцелі іншыя. Не трэба было так берагчыся чужых вачэй. Вальней было, і пасля цяпла і віна ў радасць быў халодны вецер, што пачынаў мясці снегам. Яны селі ў вазок і паехалі па мястэчку, што моўчкі абступала іх каменнымі і драўлянымі пабудовамі, дрэвамі, цемраю, сярод якой яшчэ часта значыліся светлыя вокны. Але ўсё гэта мала цікавіла Ганну. Мястэчка як мястэчка, што тыя ж Юравічы. На халодным ветры хмель хутка сыходзіў, у галаве яснела, і хоць нібы, як і раней, добра было, ужо больш і больш учэпліваліся, вярэдзілі думкі, ноч дадому не блізка. Пакуль дападуць, будзе за поўнач, як яна явіцца да Параскі ў такі час, і не так Параскі трывожыцца трэба, як Галіны Івановны. Это не тое, што Параска строгая, недовольная век, пачуе адразу выгаварваць стане. І да дня далёка,
Калі надыдзе той цяперашні позні дзень, дзень, у які можна будзе вярнуцца як бы за 2 дзень. Узяло раптам. Можна было б, праўда, явіцца ў Бярозаўку да цёткі. Можна было б, запярэчыла сабе, але не сярод ночы. Як не думай, пакпіла сябе, застаецца адно начаваць у полі ці ў лесе на марозе. А чаго ж? Падхапіла задзірыста. Можна і ў полі, на марозе, такой бяды. Пра штосьці, можа, пра тое ж самае думаў і Башлыкоў. Яна наогул не любіла, калі ён уцінаў падбародак у каўнер паліто, задумваўся. Тачылася падазрэнне, нібы яго бярэ нядобры одум. Цяпер падавалася, быццам ён шкадуе, што выдумаў гэта, палез невядома чаго ў такую далеч. Яна першая і бадзёра заявіла, што пара дадому. Наглядзеліся, наездзіліся ўжо. Башлыкоў як бы толькі і чакаў, адразу павярнуў каня, відаць, да берага. Вецер біў цяпер амаль насустрач, кідаў свежым снегам. Адчувалася, што завеяўся, разыходзіцца. Ганну не палохала завея, нават радавала яе, уздымала дзіўна весялосць, разганяла нудныя развагі. Нешта завейнае, мяцельнае білася ў Ганне. Праз завейную метусню яна чула, адгукалася на ўжо рэдкія агеньчыкі ў хатах. Агеньчыкі гэтыя трывожылі і вабілі яе. Там, дзе яны бліскалі, мроілася Ганне жыццё, якога яна не ведала, непадобнае на яе. Там з гэтымі агнямі бег паўз яе свет, не толькі незнаёмы, але і утульны, поўны святла і цяпла, свет, які ледзь адкрываўся ёй, дзякуючы Башлыкову, і які павінен быў вось-вось знікнуць. Што іх чакае там, у полі? Сярод мяцеліцы, што разгульваецца. На самым выездзе з вуліцы, дзе блізка зашарэла шырокая рухомая роўнядь, бліснуў яшчэ агеньчык, як апошні кліч. Яна раптам з тым імкненнем, якое ўскідвалася ў ёй момант, схапіла Башлыкова за руку за лейцы. «Давай заедзем!» Ён стрымаў коня, азірнуўся на акно. Нейкі час глядзеў туды, адарваў позірк, думаў, вагаўся. «Дадому позно», — выказала яна. «Да і мяцеліца». Ён без асаблівай ахвоты пад'ехаў бліжэй, сышоў з вазка, пастукаў у акно, на якім ад святла з сярэдзіны паблісквалі марозныя ўзоры. Там за марознай мярэжай паявіўся цень, прытуліўшыся да яго. Башлыкоў папрасіў: «Выйдзіце на хвілінку». Цень нейкі час яшчэ чарнеў на шыбе, потым прапаў, у доме чулася нейкая гаворка, нарэшце стукнулі дзверы недзе, потым рыпнулі веснічкі пры варотах. У іх акрэслілася цьмяная постаць, можна было вызначыць мужчына ў кажуху. «Хто тут?» У голасе дзядзькі чуліся цікаўнасць і неспакой, але ён прыхоўваў іх, гаварыў спакойна, амаль абыякава. «Мяцеліца разгульваецца», — сказаў Башлыкоў. «Ці не можна спыніцца ў вас, пакуль прыціхне?» Так Ганна прыкмячала, Башлыкоў адчуваў сябе няёмка. Але можна было падумаць, няёмкасць гэта была ад таго, што трэба
прасіць, даваць людзям клопат. Бачачы, што дзядзька-гаспадар прыглядаецца да іх, ахвотна памагла Башлыкову. «У Хвойнікі едзем, з Міхалак. У госцях былі, так ото позна выбраліся». Яна лёгка выдумляла, было весела ад таго, што яна вось лаўчэй за Башлыкова умее распарадзіцца ў бядзе, як бы разумней за яго. Дзядзька прыгледзеўся і адчыніў вароты. Заехалі, распраглі коня, паставілі ў хляве, далі з вазка сена, разам з дзядзькам падаліся да ганка. Башлыкоў доўга абтрэсваў, абіваў снег на ганку, ў сенцах. Усе, хто быў у хаце, адразу з цікаўнасцю навастрыліся на іх. Былі тут немаладая, вясковага выгляду жанчына, што нешта латала, чарнявая, падобная на маці дзяўчынка гадоў 12 за сталом з кніжкай. Адзін хлопец, трохі меншы за дзяўчынку, стрыжаны, бялявы, сядзеў на палку пры печы, двое ці трое зырылі з печы. Ганна і Башлыкоў весела прывіталіся. «Папрасілі ў гаспадара вашага дазволу перабыць ноч». «Мяцеліца разгулялася», — сказаў Башлыкоў да гаспадыні, стараючыся трымацца проста. «А чаго ж? Пабудзьце», — адказала жанчына. «Тут і заблудзіцца нядоўга. На рацэ і ўдзень бывае, з дарогі збіваешся, калі ў мяцеліцу бярэшся з таго боку». Башлыкоў бачыла, Ганна быў насцярожаны. Перахапіла, як ён востра зірнуў на гаспадара, нібы правяраў, ці незнаёмы той, ці не пазнаў, хто да яго ў госці. Хоць стараўся трымацца ўпэўнена, Ганна адзначыла, што ён стояна нацяты. Неспакойнаю была і яна. Нават пашкадавала раптам, што падбіла Башлыкова завярнуць сюды. У той момант сталася не так ужо і страшнаю ноч у полі. Але змяняць позна было. Заехалі, дык заехалі. Трэба прынароўлівацца да таго, што ёсць. Павяла бяседу, якую належала весці ў чужой хаце, каб паказаць сябе як гасцей найлепшым чынам. Як бы дзякавала за прытулак, паскардзілася. На вуліцы мяце, страх, холад бярэ. Конь змарыўся. Упікнула сябе за неразумнасць. Позна выбраліся, не паслухаліся добрых людзей, раілі ж пачакаць да раіц. Праўда, разважыла з одумам, хто ж тады знаў, што будзе так? Ціхо ж саўсім было. За гэтым узялася распытваць пра сям'ю. Перш пра дзяўчыну, што хілілася над сталом, як завуць, як вучыцца, пахваліла. Відно адразу, што старатлівая. Пацікавілася пра хлопца на прыпеку, пра тых, што зіркалі з печы. Башлыкоў гаварыў мала. Ганна проста падзівілася, да чаго ён няспрытны быў тут. Праўда, гаспадар трапіўся таксама не надта гаваркі, але ж няўжо не можна было яму, такому адукаванаму, разгаварыць дзядзьку. Маўчалі абодва, дымілі адно папяросамі. Падобна было, Башлыкоў сёння мог прызвычаіцца да таго, што заехаў сюды. Папракае, пэўна, сябе, яе. Зазлавала раптам на яго. Ну і хай. Сам вінаваты ва ўсім. Сам выдумаў ехаць на ноч гледзячы. А мерзнуць у полі яна не будзе. Вялікая ахвота калець у полі такую ноч. Тут гаспадыня ў гаворцы нібы знарок назвала ёй Башлыкова. Ваш чалавек. Ганна ад неспадзеўкі ледзь не выказала праўду, але ў час спахвацілася. Паказала абыякавасцю, як бы даўно прывыкла да гэтага. Яе чалавек.
Пазней ужо не вытрывала, хітравата бліснула на Башлыкова, затаіўшы смех. Значыцца, ўжо чалавек і жонка. Як ён да гэтага неспадзяваны чалавек. Гаспадыня перарвала гаворку, захадзілася. Трэба ж даць павячэраць людзям з дарогі. Яна адразу попрасіла прабачыць, што жывуць бедна, ды і павячэралі ўжо, так што няхай госці не крыўдуюць. Башлыков адразу перастаў дыміць, устаў нават цвёрда, аб'явіў, што павячэралі зусім нядаўна таксама, заехалі ў сталовую. Ганна памагла яму, але гаспадыня ведала закон. Зрабіла сваё. Поставила миску з гуркамі, миску з капустай, нарэзала трохі хлеба. Ганна для прыліку взяла гурок, з'ела са скібачкай хлеба, паспытала капусты, пахваліла, ўсё падзякавала. Следам за ёй пачаставаўся і яе чалавек. «Мы вам у баковацы», — сказала раптам гаспадыня. Ганна ад гэтай навіны стаілася, мімаволі зірнула на Башлыкова. Башлыкоў не паказаў неспакою. Ён ужо ўстаў з-за стола, намерыўся было, відаць, зноў задыміць, пацягнуўся ў кішэню за папяросамі. Пачуўшы словы гаспадыні, перахапіўшы Ганнін позірк, ён прамовіў паважна, стрымана: «Не трэба». Ён павёў вачыма па лаўках абапал стола. «Нам! Ось тут, на лаўках». Гаспадыня разважыла па-свойму. «Вы не думаеце нічога?» — супакоіла Башлыкова і Ганну. «Там чысто». «Я не пра тое», — заявіў Башлыкоў. Ён на момант запыніўся. «Што ж сказаць? Што ж мы прыехалі і адразу высяляем гаспадароў?» «А нічого», — не адступала жанчына, «у нас такі парадак. Госцю гадзі, кажуць. Госцю гадзі, дай сябе глядзі». Падхапіла, падтрымала Башлыкова Ганна. «Глядзі. Глядзім і сябе», — запэўніла гаспадыня. «На палку паспім пры цяпле. А вы не сумнявайцеся, там чысто, добра будзе. Ідзіце, перадыхніце, рано ж ехаць, да і дарога не блізкая». «У вас і тут на лаўках добра», — паспрабавала адгаварыць гаспадыню Ганна. «Лепей не трэба». Гаспадыня палічыла іх развагі, мабыць, за звычайную гаворку для прыліку. Загадаўшы малым спаць, запытаўшы старога, ці зачыніў вароты, параіла Башлыкову і Ганне: «Лямпу вазьміце». Спрачацца не мела толку. Ганна для прыліку сказала: «Нічого, так разбярэмся». Пра зачыненыя дзверы Ганна ўжо разгледзела. Баковачка была вузенькая, адразу за дзвярыма пры сцяне стаяў ложак, засланы даматканаю у клетачку коўдраю. Ганна, ідучы туды, пачула, як стала холадам поўніцца, калаціцца сэрца. Яснай ліхаманкавай свядомасцю чула: гаспадары сочаць, чакаюць, стаяць. Нельга, трэба ісці. З абыякавым выглядам рабіць усё, што належыць. Перамагаючы халадок у сэрцы, трывогу, зайшла ў баковачку і раптам зазлавала на сябе. Чаго гэта яна так бы на шыбеніцу? Адчула такі прыліў смеласці, хоць з гары галавой уніз. Рашучымі рухамі зняла валёнкі, скінула жакет, паклала на спінку ложка каля акна, мелькам адзначыла акно зеленавата шарэла ад нейкага святла. Не раздзяваючыся больш,
адважна ўзняла коўдру, схавалася пад ёй. Без трывогі слухала, як мерным крокам увайшоў Башлыкоў, зачыніў дзверы, упоцемку сеў на край ложка, пачакаўшы момант, нібы яшчэ падумаўшы, стаў шаргаць ботамі, здымаў іх, спачатку адзін, потым другім, расперазаўся, зняў гімнасцёрку, рабіў усё марудна, цяжка, як бы раздумваў усё, рабіць, не рабіць. Лёг нарэшце. Ляжаў нерухома, можа, раздумваў, правільна ці няправільна зрабіў. Муж і жонка. Ганну раптам узяў дураслівы смех, ледзь утрымалася, каб не зарагатаць. Не зарагатала, помніла гаспадарыня спяць, чуваць усё. Ён доўга ляжаў, думаў, потым Ганна пачула. Павярнуўся да яе, на плячо яе лягла гарачая рука, пагладзіла плячо. «Давай спаць», — параіла шэптам яна. Ён не паслухаўся, абняў, прытуліў да сябе. Яна пацалавала яго, як хлопца, і рашуча адхіліла, загадала: «Спі». Ён сілаю прыцягнуў яе да сябе, сціснуў. Стаў нецярпліва шукаць яе вусны, цалаваць, цалаваў вусны, цалаваў шчокі, шыю, гарачэў, рукі нецярпліва хадзілі па спіне, па плячах, дакраналіся грудзей, дрыжалі. Яна адказвала на яго пацалункі, адзывалася на яго пяшчоты, яе самую ўсё больш паліў агонь, ёй самой хацелася згарэць у гэтым шалёным нясцерпным агні. Але калі рука яго, пагладзіўшы калена, хутка пайшла вышэй, яна сціснула руку, адвяла яе, выдыхнула горача, непахісна: «Не!» Ён ці не паверыў ёй, ці не мог стрымацца, стаў дамагацца, злаваць, хацеў узяць сілаю, але чым больш шалеў ён, тым больш упарцілася ў ёй нейкая нязгода, крыўда, нешта такое, цераз што яна і сама не магла пераступіць, што мацней было за яе. Ён не разумеў гэтага. Не дабіўшыся, знясіліўшыся, прымушаны маўчаць, ён потым глядзеў кудысьці ў столь, часта злосна дыхаў, мабыць, лаяў моўчкі яе, не мог зразумець яе. А ў ёй расла крыўда. Крыўда і расчараванне. Доўга не магла заснуць. Яна прачнулася ад таго, што побач успыхнуў агеньчык. Ад сну першы момант не магла ўцяміць, хто побач, дзе яна, кальнуў неспакой. Яўхім? Тады ўжо стала ўспамінаць учарашняе. Башлыкоў свяціў запалкаю на гадзіннік. «Трэба ўставаць», — сказаў, заўважыўшы, што яна прачнулася. Ён узняўся,
Пашукаў рукамі ў поцемку, надзеў гімнасцёрку, стаў абувацца. Тады, як ён адзеўся, абуўся, усхапілася яна, знайшла валёнкі, звыкла ўздзела жакет, у акне было цёмна, відаць, толькі бралася на золак. Пад дзвярыма засвяцілася паска святла, прарэзаліся шчыліны з боку дзвярэй. У хаце запалілі лямпу. «Чаго я то так рано?» – спаткала іх гаспадыня, калі яны, жмурачыся ад святла, выйшлі ў пакоі. «Пора», – сказаў Башлыкоў, – «дарога не блізкая. Ці добра хоць спалі?» Пытанне гэта недобра кальнула Ганну. Здалося, нібы не толькі гасцінная зычлівасць была ў ім. «А як жа?» – знарок абыякова адказала. «Добра, як лягла, так адразу, як у прорву, і не паварухнулася». Гаспадыня больш для прыліку сказала, што, можа, перакусілі б перад дарогаю. Але Башлыкоў, не вагаючыся, адмовіўся. «Дзякуем, не хочацца яшчэ». Ганна адзначыла, быў ён сёння, падобна, больш затоены і нейкі будзённы. Твар выдаваў цвёрдым, строгім, інакш і яна адчувала ўсё. Будзённа і цвяроза, як бы пасля хмелю. З гэтым настроем абое моўчкі адзяваліся каля парога. Завязаўшы хустку, яна падзякавала гаспадыні, гаспадару, што аддалі прытулак, выратавалі, можна сказаць. Выйшла нібы заклапочаная на двор. Башлыкоў, адзеты зусім, не пайшоў след, затрымаўся сказаць свае словы. Ці, можа, падумала раптам заплаціць? На дварэ было вельмі холадна, рана, яшчэ і не днела. Згадала востры развітальны позірк гаспадыні, няёмкасць гаспадара. Нешта прыкмецілі, мабыць. Здагадаліся, ці што, які чалавек і жонка. Не дай Бог яшчэ за начаванне плаціць захоча. Зусім здзівіць, насцярожыць. Лягчэй стала, калі выехалі з варот, засталіся адны. Па цверазелым позіркам у паяснелай без завеі шэрані бачыла, як сыходзілі яшчэ хаты трохі ў баку, якіх учора нібыта не было відаць. Спусціўшыся па схіле, апынуліся на цёмнай аднастайнай роўнядзі. Былі цяпер навокал толькі снег, ноч, шырокая цішыня, і яны адны сярод снегу цішыні. Снег свежы, чыста пах, а ў душы свежасці, чысціні не было. І лёгкасці, радасці не было. Дарога была там і тут замецена гурбамі снегу, і конь груз, ішоў паволі, яго ніхто і не паганяў. Спяшацца не было чаго, часу было даволі. Ужо добра ўехалі другім берагам, калі развіднелася. Прасторна расхінулася белая шырыня, амаль увесь час Башлыкоў маўчаў, думаў, жыў нейкімі сваімі сур'ёзнымі клопатамі. Калі завіднелася наводдаль бярозаўка, Ганна папрасіла стаць, сказала: «Пойдзе далей пешкі». «Падвязу яшчэ», – прамовіў ён. «Не трэба». Ён спыніў каня. Яна не адразу сышла. Сядзела момант, унурыўшыся ў каўнер, думала яшчэ. Потым ускінула галаву, зірнула адважна ў вочы яго, асмелілася на тое, што гняло і што баялася адкрыць. Што будзе, тое будзе. Няхай ведае. «Ты чаго?» – здзівіўся ён.
От думаю, виновата я перад табой. Виновата? Виновата, вельмі. Не сказала табе, што трэба. Што? Хто быў мой муж? Хто ён? Яўхім. Глушак Яўхім з Куранёў. Яўхім Глушак? Яна бачыла. Твар Башлыкова раптам вачавіткі пашарэў. Твар гэты працяла трывога, але разам Башлыкоў глядзеў так, як бы не верыў. Як бы чакаў, што яна зараз скажа, пажартавала. Вы развяліся? Пытаў так, нібы шукаў прасветлену. Бязлітасная да сябе адказала: развяла нас доля. Яна саскочыла з вазка, намерылася ісці, але стала, павярнулася да яго. Момант глядзела на яго, як бы чакала чагосьці. Тады штосьці ўскінулася ў ёй. Хутка, парыўна ступіла да яго, сціснула, пацалавала. Аддала пацалунку, здалося, всю сябе. От усё. Сказала рашуча, жорстка. І з той жа рашучасцю адарвалася. Пайшла ад яго. Разумеючы ясна, што ідзе назаўсёды, што ўсё скончылася. Ледзь пачаўшыся.